Калі што ёсць найпрыгажэйшае ў свеце, то бадай гэта воблакі. О, як яны збіраюцца, як плывуць і растаюць у сіняве, не наглядзецца, не налюбавацца. Вось мая чарада авечак збілась гурт. Полудзень, спёка. Ляжыш на пагорку, глядзіш у неба, а над табой, позіркам не абняць, блакітная шырыня. З вока на вока. Толькі здаецца, матухна зямля злёгку трымае цябе за плечы. Ледзь-ледзь. Здаецца, адарвешся і паляціш у гэтае блакітнае бяздонне. Аж страшна, страшна, а хочацца паляцець, паплысці. Хораша. Воблакі, нібы табун на сінім поле. Адкуль яны? Куды нясуцца? Не, яны не застылі, яны плывуць. Клубкамі растуць, вырастаюць. Гэта, што было наперадзе, застаецца ззаду, яго абганяе сярэдняе. Нібы рукой абняло сяброўку, а сяброўка робіцца меншай, радзейшай, дык яна ж нікне, растае. А побач белым круглым купалам шуганула, узнялася суседка хмара. Як цудоўна! Не наглядзецца на воблакі ў бязветраны дзень. Яны могуць расці, вырастаць, могуць знікаць, як дым, могуць клубіцца на адным месцы і разрастацца ў шыркі. Толькі воблакі могуць расказаць пра нестрымны рух жыцця.